Узрадуємося у Пану во урочистость апостолів Петра і Павла, які власною кров'ю окропили паростки Костьола, яны пили з келиха Пана і стали сябрами Бога. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Евхаристії у сьогоднішню урочистость Петра і Павла. В этот день, раз збираємося на Евхаристії, хочемо молитися в тих наших особистих інтенціях, в інтенції Папи Францишка, в інтенції усього Костьола Святого, саме Костьола в Білорусі за нашу країну, за наш народ. Про заступництво тих апостолів, які стали у початку Костьола, які з'являються фундаментом Костьола. Просимо во всіх цих інтенціях і прославляємо Пана Бога. На початку перепросим доброго Бога за наши грехи, как мы годно слали Найсвятейшую Ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане,
Святую мшу цelebrую інтенції Ніни в день народження, обдар Божого благословення, здоров'я, потрібних даров Духа Святого для яє. Всемогутный, вечный Боже, Ты одарил нас великою святою радостью во урочистость апостолов Петра и Павла. Да поможи Твоему костелу верно заховывать науку святых мужов, от яких я натрымал дар веры, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владать у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читання книги «Діянь апостолів». У тыя дні король Ірод пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла. Забіў Якуба, брата Яна, мячом. А калі ўбачыў, што гэта спадабалася юдэям, схапіў таксама і Пятра. А былі дні праснакоў. І, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і загадаў 4 жаўнераў вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірод хацеў выдаць яго, той спаў паміж 2 жаўнерамі, скаваных падвойнымі ланцугамі, і ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось анёл Пана з'явіўся перад імі, і святло заззяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй». І ланцугі апалі з рук яго. І сказаў яму анёл: «Падперажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мною». Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што Пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, чаго чакаў народ юдэйскі». Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Благословлять буду Пана ва ўсе часы. Хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Паном будзе ганарыцца
коли пан його вислухав і врятував його від усіх ягоних бідах. Пан усіх погрозав, Пан визволив мяне. Ангел Пана берегає тих, хто його боїться, і визволяє їх. Покаштуйте й убачте, який добрий єсть Пан. Щасливий чоловік, який на його сподяється. Пан усіх погрозав, Пан визволив мяне. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Умилованные, я уже проливаюся, як ахвяра, і настав час моєго одиходу. У добрій боротьбі я змагався, біг скончив, віру заховав. Нарешті рихтується мій вінок справедливості, який дасть мені Пан, справедливий суддя, у день той. І не тільки мені, але усім, хто полюбив його об'явлення. Пан з'явився мені і умацував мені, каб раз мені здійснилося проповідування, і каб почули всі язичники, і каб позбіг я ільвіної пащі. Уратує мені Пан от кожної лихої справи і заховає мені для свого небесного володарства. Йому слава на віки веков. Амен. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Ти скала, і на гэтай скале я побудую костёл мой, і брами пекельні не перемогуть його. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Ераміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Тады Езус сказаў яму адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы владарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Это слово Пана. Ты скала, і на гэтай скале
касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Дорогие браты и сестры, присутные в каплице и присутные в своих домах, кто молится разом с нами про онлайн-трансляцию, Петр і Павел, якіх касцёл ушановуе ўжо шмат вякоў у адзін дзень, якія заснавалі супольнасць хрысціянскую ў Рыме, якія сталі падмуркам касцёла Божага, якія таксама сёння з'яўляюцца для нас тым фундаментам, на якім мы можам будаваць сёння сваю веру. Гэтая ўрачыстасць Петра і Паўла, яна мае таксама сваю вігілію. І два фрагменты Евангелия, той, который мы почули с Матфея 16 раздела, и той, который призначен на вигилию з Яна, момент, коли Иисус уже воскрес, приходит до своих учнів, які ловлять рибу і питаються, ці маєте що з'їсти, і потім вони цудовний полов риби, потім запрошує їх на снідання і діалог з Петром. Чи любиш ти мене? Потім ключі поспробуємо сьогодні поглядіти на те Боже Слово, на те, що Бог сьогодні каже кожному з нас. Ну, може, по-перше, це визнання віри, яке чинить сьогодні Петр на питання, ким ви лічите мене? Ти, Христос, Син Бога Живого. Петр визнає віру в Ісуса Христа. Петр каже, що Він є Христом, що Він є Сином Бога Живого. Петр, який, напевно, так само має своє представлення, ким є і буде, яку місію має Ісус Христос. У Євангелії Яна, коли Ісус питається, то Він задає питання, чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене? Для Ісуса важно, Він задає це питання конкретно Шимон, бо відаємо, що його ім'я було Симон, і потім Ісус при першій зустрічі сказав йому, ти будеш називатися Петр. Тут в этом питании Иисус подкрещивает, что ему теперь не важно, что он является уже, можно сказать, папом римским. Откинь, каже, это все для тебе, для Симона. Ким я есть? Ким я есть? Иисус пытается у особи. Вельми такое питание скерване до его особисте. Чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене? Мене, такого, який, може не такого, якого ти представляв собі, тоді, коли визнавав ось тут віру, ти Христос, Син Бога Живого. Воно, Петр, мав некое своє уявлення. Чи любиш ти мене, а не уявлення про мене? Не то, що ти собі представляєш про мене. Чи любиш ти мене, який прийшов на криж, який так само і тебе, в кончатковому виніку відаємо, заведе до мученицької смерті. Чи любиш ти мене? Паси ягнят моїх. От визнання віри, яке чинить Петр, до той розмови на березі Галілейського моря, ведаємо, що здарилося. Петр одрокся. Петр проявив
свою слабасць, заграшыў. Як кажа адзін з прапаведнікаў, калі Пётр нарадзіўся некалькі пакаленняў пазней, то не атрымаў бы адпушчэння гэтага свайго грэху. У той час у касцёле за адрачэнне ад веры не было прабачэння. Не мог бы да камуніі святой, кажучы нашай мовай, прыступаць да канца жыцця свайго. Але тут, вось у гэтым прамежку часу адбываецца тое, што ўчыніў Пётр. І Езус чыніць яго папам. Езус кажа яму: «Пасі ягнят маіх». Езус не змяняе таго, што сказаў: «Ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую мой касцёл». Для Езуса гэта не перашкода. Езус так моцна любіць Пятра, і таму мае права таксама пытацца у яго: «Ці любіш ты мяне?» Думаю, што ніхто з нас бы не ўчыніў Пятра пасля таго, што ён учыніў, пасля таго, што ён зрабіў папу. Але Езус, Сын Божы, гэта чыніць. Яго любоў, яго міласэрнасць не можа да зразумення нам. Дарагія, у той падзеі, яка адбылася на беразе Галілейскага мора, не адразу Сымон распазнаў Езуса, які прыйшоў васкросны. Паміма таго, што ён ужо прыходзіць не першы раз да сваіх вучняў, Пётр з Янам знаходзяцца там у лодцы, адбываецца цудоўны палоў рыбы, але Пётр яшчэ не распазнае Езуса. У Бібліі бачыць абазначае верыць. Калі я веру, то я бачу так па-іншаму. Пётр не бачыць, это не значыць, што ён мае праблемы са зрокам. Не, ён не распазнае, ён як бы не хапае яму яшчэ веры. Не распазнае, што там на беразе стаіць Пан, стаіць Хрыстус. Але хто яму гэтым дапамагае? Ёсць Ян. Ёсць Ян, які піша пра сябе вучань, якога Езус любіў. І Ян кажа: «Гэта Пан». Пётр у той момант, можа, не мае веры, але мае пакору ў сабе, каб даверыцца таму, што кажа Ян. Гэта Пан. І тады кідаецца ў возера і плыве. Гэта Пан. Сёння у малітве, у калекце мы пачулі пра такую праўду. Каб касцёл верна захоўваў навуку святых мужоў, ад якіх ён атрымаў дар веры. Сапраўды, гэтая праўда, яна актуальная заўсёды, што веру трэба атрымаць. Так як Пётр тады ў гэты момант атрымаў яе ад Яна. Меў пакору прыняць і паверыць у тое, што сказаў Ян. Таксама і ў нашым жыцці мы патрабуем прыняць веру, каб потым ёй можна было дзяліцца. І таму заўсёды вельмі важна, каб не быць аднаму. Святы Аўгустын казаў так: «Unus Christianus nulla Christianus» на лацінскай мове. Адзін хрысціянін — гэта, можна сказаць, ніякі хрысціянін, бо не хрысціянін. Бо прыйдзе чаму? Бо прыйдзе той момант, калі засумняваешся. Тады ад каго? Хто да цябе стане тады дапамогай? І таму Касцёл у сваёй мудрасці заўсёды падкрэслівае і кажа, што хрысціяне жывуць у супольнасці. Як важная супольнасць, каб мець сваю супольнасць, тады, калі прыйдзе цяжкі момант у маёй пілігрымцы веры. Каб былі тыя, хто мяне падтрымае, ад каго я таксама магу прыняць вось гэтую веру і ёй жыць. Наш айцец духоўны ў семінарыі, ксёндз Крzysztof, аднойчы падзяліўся з намі, клерыкамі,
такім момантам свайго жыцця, калі у сваім першых гадах свайго святарства, калі працаваў, служыў у Амерыцы, меў такі досвед, перажыў, што праз нейкі прамежак часу, некалькі месяцаў, меў такі ў сэрцы сумніў да прысутнасці Езуса ў Эўхарыстыі. Перажываў такі сумніў. Кажа, што тады для яго было вельмі важна. Як ён тады, як святар, служыўшы Эўхарыстыю, раздаваў цела Хрыста і так далей. Ён тады падзяліўся, казаў, што для мяне тады была важная вера тых, каму я служыў. Іх вера мне дапамагла прайсці вось праз гэты прамежак часу, праз гэты крызіс, можна сказаць. І дзякуючы гэтай веры, якую ён мог тады пачэрпнуць, атрымаць, ён далей верна служыць сёння у Касцёле Божым Езусу Хрысту. Дарагія браты і сёстры, мы часам сабе не ўсведамляем, як важная вера наша адзін для аднаго. Таксама ваша, як вернікаў, для нас, святароў. Як важна, каб мы вось гэтай верай карміліся і дзяліліся, так як Пётр у сваёй пакоры прынімае веру ад Яна у моманце на беразе Галілейскага мора. Там, у тым месцы, у тым касцёле, пабудаваным на памятку гэтай падзеі на беразе Галілейскага мора, ёсць такая пліта, якая называецца Менза Христи, стол Хрыста, на якой Езус запрасіў да снядання апосталаў. І цікавы факт, што Езус прыходзіць, пытаецца, ці маеце што з'есці, яны ідуць ловяць гэтую рыбу, але калі ўжо прыходзіць на бераг, то аказваецца, што Езус ужо там гэтую рыбу мае, што ён ужо пячэ рыбу для іх. Езус Христос, які запрашае нас, каб не карміць рыбай, але карміць сабою. Бо рыба, іхтыс на грэцкай мове, в перакладзе, калі гэтыя літары, то абазначае Езус, Сын Бога Збавитель. Сын Бога Збавитель. І запрашае нас карміць сабою. І зноў жа святы Аўгустын казаў, калі спажываеш з гэтага стола, то глядзі на тое, што спажываеш, бо табе трэба падрыхтаваць тое самае. Сёння на нас гэтай Менза Христи з'яўляецца гэты алтар, які можа не такі трывалы, можа 2000 гадоў ён не вытрымае, як тая пліта там на беразе Галілейскага мора, але з гэтага стола, з гэтага алтара Езус нас корміць сабою, целам сваім і крывёю. Кажа Аўгустын, табе трэба падрыхтаваць тое самае. Сваё цела і кроў, то значыць сябе самога ахвяраваць, аддаць Езусу Хрысту. Не нешта, што табе збывае, не нешта там, што ты можаш, але сябе. Любі Пана Бога усім сваім сэрцам, усёй душой, усім розумам сваім, з усіх сваіх сілаў. Аддаеш сябе. Дарагія браты і сёстры, апостол Пётр і апостол Павел, яны для нас з'яўляюцца прыкладам, як аддаваць сябе да канца. Як вось на гэтую Божую любоў, на тое, што дае нам Езус Христос. У кожнай ахвяры святой імшы, калі ён як святар адначасова з'яўляецца ахвярай, даючы нам сябе. Яны для нас з'яўляюцца прыкладам і заступнікамі ў тым, каб мы сапраўды верна ішлі за Езусам Христом, каб мы верай нашай дзяліліся, каб умелі часамі прасіць аб дар гэтай пакоры, каб веру прынімаць, але таксама быць гатовымі аддаваць сябе кожнага дня Езусу Христу. І няхай у гэтым будзе праслаўлены добры і міласэрны Бог, так як праславіўся у мучаніцкай смерці апостала Пятра і Паўла. Амен. Веру у адзінага Бога, Айца Всемагутнага,
Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і у адзінага Пана Єзуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народженага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. З радасцю святкуючи урочистість святих апостолів Петра і Павла, знесем до Бога наші просьби за костьол і світ. Молимся за всех христианов, как ніякие земные выгоды не смогли их отвести от веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся за святого Отца, как он непохисно боронил веру и запаливал в людских сердцах любовь до Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся за біскупов и пресбитеров, как они за данностью апостолов обвещали свету Христовое избавление. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся за миссионеров, как заступница святых апостолов умацовывала их о проповедовании Божьего Слова. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся за всех вызнавцев Христа, как возрастающих в любови до Бога, и наимкнулись до полной едности в правде. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся за нас, тут присутных, как мы своим життем подтверждали веру, якую вызнаем устными. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся за Ніну у день народження, потребне Божої ласки, дар Божого благословення, здоров'я і опіки Маті Божої для її. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Молимся дар супокою в нашій країні, молимся в захованні, в спиненні пандемії, коронавірусу, дар здоров'я для хворих, особливо молимся за хворих парафіянів, так само потребне Божої ласки для медиків. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. І в хвилині тишині представимо Пану Богу свої особисті інтенції. Молимося так само за всіх, хто носить ім'я апостолів Петра і Павла, Божої ласки для них. Тебе просим. Выслухай нас, Пані. Божа, прими наши молитвы и учини, как про заступництво святых Петра и Павла Твой костел узрастал у правдивой веры. Праз Христа, Пана нашего. Амінь. Спів номер 187. Любові,
Ciebie, Pani, niechaj zastupnictwa świętych apostołów suprowadzają nasze dary, jakie my Tobie przynosimy. I da pomoże nam pobożno udzielniczyć w этой wiary. Przez Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami I z duchem Twoim umoru serce. uznosimy Тебя, Panie. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Справді годно, это и справедливо, слушно и збавенно, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку. Пане, Святый Ojcze, Всемогутный, Вечный Боже, дозволяешь нам с радостью отдавать пошану святым апостолам Петру и Павлу. Петр первым вызнал веру у Христа и с сынов Израиля, які навернулися, заснував перший костел. Павел отримав ласку ясного розуміння правди віри і став наставником поганських народів. Яны хоч і розним чином собрали в одну сім'ю визнавців Христа і злучені в небесній хвалі разом приймають пошану на землі. Тому з аньолами і з усіми святими ми прославляємо Тебе разом з ними, скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Справді, Боже, Ти святий, криниця усілякої святості. А ми просимо Тебе, освяти гэтыя дары рассою Духа Твоего, как они ставися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечеру взяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть і повстання Твоєго Сина, даруємо Тебе, Пане, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас згодними стоять перед Тобою і служити Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі. Досконалі його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічно. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і Авранником, со святими апостолами, со святим Яном, святим Максимiliaном, святим Яном Павлом другими усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, у єдності
єдності Духа Святого, уся пошана їх пала, возвуще веки вечные. Молимся, да Отца Небесных нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, щоб ми були завсюди вольні від граху і заховали до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і привістя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой придаю. Просим, не зважай на грехи наши, для на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, дарить вам супокой и верность, и живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Той, хто бере на себе грехи світ, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Петр сказав Єсусу: Ти Христос, Син Бога живого. Єсус отказав йому: Ти Петр, скала, і на этой скале я побудую костел мой. Спел номер 31. Тема. Жаль,
музыкантам покорно Тебе просим. Учеников мы, як першие христиане, заўсёды удзельнічалі ў ламанні хлеба і, захоўваючы вернасць навуцы апостолаў, былі адным сэрцам і адной душою. Праз Христа, Пана нашага. Віншую ўсіх са святам, асабліва тых, хто імяніны свае сёння адзначае, сваім родным блізкім таксама перадавайце. Пасля благаслаўлення заканчання літургіі будзе набажэнства чэрвеньскае, то можа калі ласка запрашаем яшчэ застацца. Прыміце дар Божага благаслаўлення. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Пахилите ваши головы на благословение. Нехай благословить вас Бог усемогутный, який побудовал костел на веры святого Петра и проз яго умацовал вашу веру. Амен. Милосердный Бог, дякуючи навуці святого Павла, привел поганські народи до святла віри. Нехай приклад апостола вас натхняє, каб ви були отданными свідками Євангелія. Святые апостоли Петр и Павел размучеництва тримали венок вечной славы. Нехай влада святого Петра и слова святого Павла да помогут нам прийти до небесной Айчины. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нами обороною, судай спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душную просвіться. Амин. на святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим пороком, святый Архангеле Михайле, молися за нас. Співаємо 307. Кожний день подай мне силы,
Святейшего сердца Иисуса в наших чтевниках номер 364. Ой,
Всемогутный, вечный Боже, взглянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарит на веки вечные. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єзуса. О Єзу наимилейший, откупитель роду людського, взглянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность, и Тебе належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб jeszcze боль з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу ласкавейший, и притуливши их до святого серця Своего. Благодаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступили от Тебе, але й сынам марноправным, які Тебе покинули. Да поможи, как верной душе, верным вселенным батьковский дом, и не сгинули от несташи и голода. Будь володаром для тих, хто помилково після згоду отлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди и единства веры, как хутко настала одна усталая и один пастырь. Одари костел Твой беспечную свободой, дай усім народам супокой и свободу. Учини, как на усей земли, от краю до краю, один узносився голос. Хвала Божьему сердцу, за якое пришло для нас избавление. Ему хвала и пошана навеки. Аминь. Спів номер 2. Ты величный Собралась, ушануй наши все, тратить мод второе право, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Дальцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин свою и муку. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живеш и владаш с Богом Отцом и едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Амен. Будь завсёды